Сярэдняя школа номер 8 города Волковыска. Виконує Новик Алексей. Іван Стадольник, боты. Калі быў хлопчуком я, дасужым і смелым, вельмі часта на кут заглядаўся ў потай, дзе ахутаўшы дбайна, хусцінкаю белай, маці моўчкі павесіла бацькавы боты. Я прасіў, каб дазволіла ў іх мне матуля пафарсіць хоць разок пред сябрамі сваімі, а яна, як заўжды, мяне к сэрцу прытуліць і слязінкі бліснуць у яе пад вачыма. Не чапай мех, сынок, можа вернецца бацька, можа дзесь ён ужо дабіраецца з фронту, і тады у цябе будуць такія, як цацка, па назе, адмысловыя, новыя боты. Час ішоў, я падрос, і лісток пахавальны, можа, сотню разоў прачытаў разам з ёю. А яна памаўчыць, за навуку пахваліць, ды кране пасівелыя скроні рукою. Тыя боты даўно мне малыя памерам, акружаюць мяне ў жыцці ўсе даброты, але нават цяпер, як хто стукае ў дзверы, маці позірк кідае на бацькавы боты.